Добрый день, поважаныя дзеці, паважаныя бацькі. Сёння мы з вами пазнаёмся з творам Уладзіміра Караткевіча «Паром на бурнай рацэ». Гэта ўрывак з рамана «Нельга забыць». Сёння мы з вами пазнаёмся з другой часткай гэтага ўрыўку. Пачынаецца яна са 105 старонкі і заканчваецца 113 уключна. Уладзімір Караткевіч «Паром на бурнай рацэ», другая частка. Праз шум дажджу пачуліся шоргат колаў, пахліпка зямлі і глухія галасы. Гора угледзеўся ў цемру. Нехта прыехаў. Ён накінуў плашч і выйшаў. Сярод двара ў касым святле, што падала з акон, стаяла запрэжаная пара. Дымелі спіны замораных коней, а за імі ледзь вымалёўваўся цёмны сілуэт лёгкай брычкі з падузнятым верхам. Фурман, сівавусы чалавек, падобны ў плашчы на натапыраную птушку, завіхаўся ля коней. Ад маланак цень яго, вялізны і нягеглы, кідаўся ва ўсе бакі. Фіранка брычкі адшмаргнулася, за яе ступіла на прыступку невялічкая нага. Жанчына, высокая і зграбная, у цёмным плашчы, стала проста ў ваду, якая плыла па ўсім двары, і азірнулася. «Сюды, пані!» – спяшаючыся з ганкай ёй насустрач, голасна сказаў Гораў. Ён адчыніў перад жанчынаю дзверы. Тая пераступіла парог і адкінула капюшон, мружачы вочы ад сляпучага, пасля цемры, агеньчыка свечкі. Здзіўлены Леановіч глядзеў на жанчыну вялізнымі вачыма. Глядзець было на што. Ніколі яшчэ Гораў не бачыў такога аблічча. Густыя цёмныя бровы, якія здаваліся б амаль мужчынскімі, каб не агромністыя, як чорныя азёры, бліскучыя вочы і прыпухлы маленькі рот. Прамы невялічкі нос, мяккі авал трохі асіметрычнага аблічча, якому самая гэтая асіметрычнасць надавала дзіўны выраз мяккай жаночай пакорлівасці і адначасова ўладнасці, нават прывычкі ўладарыць. «На той бераг, калі ласка», – сказала жанчына. Леановіч глянуў на гадзіннік. Было 11. «Сядайце, піце чай», – спакойна сказаў пора Леановіч. «Сымон, фурману шклянку гарэлкі, коней выцерці». «Дзякуй вам за добрыя словы, але я не магу». «Не пярэшце, калі ласка», – ветліва, але цвёрда сказаў Леановіч. Жанчына прыўзняла на яго вочы, быццам здзіўленая гэтай нечаканай цвёрдасцю. Але ўсё ж паслухалася, села. Гораў паспешліва згроб разам з абрусам рэшткі вячэры і выпіўкі. Адной рукой. Правая вісела на перавязі. Яна зусім загаілася, але не магла доўгі час вісець, зацякала. Сымон паспешліва, відаць, з большай ахвотаю, чым для афіцэраў, збіраў на стол. І ўвесь гэты час жанчына безуважна глядзела ў акно. І нават потым, калі пілі чай, не дакранулася да ежы, як не прымушаў яе Леановіч. Толькі пагрэла рукі аб шклянку, глынула некалькі разоў гарачага чаю. Леановіч павольна і з відочнай асалодаю сцёрбаў бурую ад заваркі вадкасць. Калі Сымон прыбраў са стала, капітан зручна сеў, прыхіліўшыся спінаю да сцяны, і, спытаўшы дазволу, закурыў. «Дык чаго б вы хацелі, пані?» «На той бераг, я вельмі спяшаюся», – усхвалявана сказала яна. «За ўсю дарогу я толькі тут на цэлую гадзіну затрымалася». «Давядзецца чакаць да раніцы», – спакойна сказаў Леановіч. «Чаму?» «Загад генерала Фікельмонта. Уначы абараняць паром, не падпускаць чужых людзей,
тым больш цывільных. Цывільны, не ваенны, грамадзянскі. Пераначуйце тут, пакой мы аддамо вам. Мне нельга. Вельмі шкадую, пані, загад Фікельмонта. Военный час, пані, інсургенты. Я не інсургент, я толькі жанчына, маці. Захварэла дзіця? Пацікавіўся Пора Леанович. Не, я спяшаюся да мужа. Шкадую, пані, але дапамагчы не магу. Палявы суд – непрыемная штука. І ёсць загад Фікельмонта, як малому дзіцяці, зычліва тлумачыў Леанович. У мяне таксама загад. Яго сияцельства. Прачытайце. Ніхто не папрасіў назваць прозвішча. У гэты час на Беларусі было толькі адно сияцельства, падпарадкоўваючыся волі якога рухаліся палкі, ганцы заганялі да смерці коней, людзі мучылі людзей. Так, загад Мураўёва, сцвярджальна сказаў Леанович, гледзячы на паперу. Гораву здалося, што выгляд у Леановича не вельмі здзіўлены. Ого, сказаў Леанович, дык вы жонка Усяслава Грынкевіча? Таго? Але, сказала жанчына, вы ж бачыце, што я вязу памілаванне. Будьце літасцівы. Замянілі пажыццёвай катаргай. Гэта такое шчасце, такое. Яна ўпершыню усміхнулася. Не было нічога прыгажэйшага за гэту усмешку. Леанович маўчаў, нешта абдумваючы. Зірнуў на гадзіннік. Машынальна глянуў і гораў. 12 гадзін. Быццам у адказ, праз грымоты навальніцы данесліся глухія удары саборнай званіцы горада. І яшчэ адна прычына, сказаў нарэшце Леанович. Вераб'іная ноч. Рака ўсхадзілася. Можна ўтапіць паром і вас, і людзей. Зразумейце, яго кожную хвіліну могуць забіць. Гораў бачыў яшчэ 10 хвілін такога катавання, і жанчына можа заплакаць. Другія на яе месцы плакалі б ужо. Пора Леанович з той самай дагодлівасцю на сухім прыгожым твары накінуў на плечы жанчыне плашч. Выйдзем, пані. Гораў, хадзем з намі. Дождж пачынаў сціхаць, затое ўзняўся і гразіўся яшчэ больш памацнець вецер. Рака шалела. Нізавыя парывы вятрыскі раскалыхалі вялікія, у рост чалавека, хвалі. Яны каціліся супраць плыні, шоргаючы белымі грабянцамі. Хвалі ішлі адна за адной, і процілеглы бераг губляўся ў чарніле навальнічнай цемры. Але і адтуль, са змроку, далятаў усхваляваны нізкі гук вады. Рака таўклася ў берагі, хочучы вырвацца з іх. Праз пляму святла на вадзе слізгануў па хвалях дзіравы кошык. Потым цэлае дрэва, яблыня, вымытая з карэннем. Дзіўна было бачыць на яе галінах, апырсканых пенай, галінах, якія круціліся, то знікаючы пад вадой, то зноў выплываючы, 23 зеленаватыя яблыкі. Леанович моўчкі паказаў рукою, што трэба вяртацца ў пакой. Толькі там, у разамлелай цеплыні начнога чалавечага гнязда, ён сказаў: «Вы самі бачыце, пані, паром немінуча знясе. Пачакайце да раніцы». «Але ён чакае», — сказала яна. «Ён чакаў 2 месяцы. Некалькі лішніх гадзін нічога не паправяць». «Абыякава, аж да здзеклівасці», — сказаў капітан. «Не можа ж ён не разумець яе становішча», — думаў Гораў. «Што гэта? Здзека, бо халодная подласць». Жанчына, здавалася, не заўважала інтанацыі Леановича. Для асуджанага кожная гадзіна чакання – гэта лішнія маральныя пакуты.
Проста і сурова сказала яна. Вы ведаеце гэта. Вы можаце загінуць пры пераправе. Я не баюся гэтага. Я за вас таксама не баюся, спакойна сказаў Леанович. Але я адказваю за жыццё салдат. У іх таксама жонкі. Я магу паехаць з ёю, нечакана для самога сябе сказаў Гораў. Вы адзін не здолееце. Со спакойнай усмешкай на прыгожых і жорсткіх вуснах сказаў пора Леанович. Не звяртайце ўвагі, пане. Гэта парыў сведчыць аб добрым сэрцы, але ў капітана Горава раненая рука у бітве з інсургентамі. Дарэчы, у гэтай бітве ён паказаў сябе героем. Гэта быў несумненны удар, але Гораў змаўчаў. Ён не хацеў сказаць, што ранены пад Ракавам, а не тут. Ён наогул не хацеў апраўдвацца. Так, сказаў ён, але можна спытаць у салдат, хто захоча. Салдацкая самадзейнасць? Спакойны тон Леановича межаваў са здзеклівасцю. Ну не, а адказваць мне. Мне здаюцца падазронымі вашы паводзіны, сказаў Юрый. Капітан Гораў, не павышаючы голасу, сказаў Леанович, я забараняю вам, вы пакуль што падначалены. Гораў змоўк. Ён разумеў, што капітана не зрушыць, што ён мацнейшы за каменны мур і такі ж раўнадушны. Я паплыву, сказала жанчына, я добра плаваю. Зірнуўшы на яе рашучы твар, Гораў зразумеў, што гэта не пустая пагроза. Я не дазволю вам гэтага, сказаў Леанович. Вы забылі, што я мужчына і воля лёсу адказваю за жыццё дамы, за ваше жыццё. Вы мужчына? Горка сказала яна. Сапраўдны мужчына сам паплыў бы са мною, калі не хоча рызыкаваць салдатамі і гэтым паромам. Вы проста баязлівец. Я 10 разоў стаяў на бар'еры пад кулямі, рэзка сказаў Леанович. І я тройчы ранены на вайне. Яна кінулася да яго, потым бяссільна апусцілася на лаўку. Майце літасць, пан капітан! Слухаць маўчанне, якое настала пасля гэтых слоў, было нясцерпна. Гораў выйшаў на ганак і доўгі час стаяў, затуліўшыся ад халоднага ветру, за рогам хаты. Потым, ледзь вырываючы ногі з раскіслага глею, пайшоў да брамы пад рэдкім, як слёзы, дажджом. Далёкія чырвоныя бліскавіцы ўсё яшчэ ўспыхвалі на вяршынях чырвоных вольхаў. Вецер не сціхаў. Рака ўтрапёна пялёскалася пад адхонам. Гораў абышоў пасты, усюды яго сустракалі воклічамі. Кардон не спаў. У гадзіну ночы, агледзеўшы ўсё, што трэба і не трэба, Гораў усё яшчэ хадзіў пад дажджом. Падыходзячы нарэшце да ганка паўз асветленыя вокны хаты, ён убачыў у акне твар Леановича, жахлівы, відавочна пастарэлы твар. Леанович глядзеў у цемру. У акне бакоўкі Гораў убачыў постаць жанчыны. Тая кідалася ў бакі, як зняволеная. Стала, ударыла кулачком па печцы. Гораў апусціў галаву. Яму не хацелася больш ісці ў хату. Зноў рака, зноў відовішча звар'яваных хваль. Зноў двор, чортаў дождж, плашч пачынае прамакаць. Зноў месца за рогам і агеньчык запалкі ў руцэ. Палова на другую. Якраз у гэты час Грынкевічава выйшла на ганак. За ветрам Гораў невыразна пачуў: «Божа, Божа, Божа». За яе спінаю з'явіўся ў цемры аранжавы прастакутнік дзвярэй, і ў ім цёмная постаць.
«Зайдите ў пакой», — зычліва ледзяным голасам сказаў Леанович. «Я адказваю за вас». Яна нехаця паслухалася, і Гораў, адчуваючы, што зараз можа адбыцца нешта жахлівае, пайшоў за імі ў пакой. Зноў бачыў змучаны, без крывінкі, твар. «Майце літасць!» І раптоўна ўся сіла гэтай натуры, уся яе палкая страснасць выбухнула парывам гора, падобнага чымсьці на экстаз. «Няўжо ў вас не было кахання? Хоць маленькіх успамінаў? Яшчэ 3 гады таму ён быў толькі маім жаніхом. Разумееце вы, ці ў вас лядзяш замест сэрца? Быў май, і мы гулялі ў гарэпні». Гарэпні – гэта гульня, назва ад прыпеваў «Гары-гары пень». Такі смех быў над паплавамі. А цяпер ён заўчасна сівы, змучаны, яму нельга. «Пані, усё дарэмна», – ветліва сказаў Леанович. І гэтыя словы вярнулі яе да прытомнасці. «Ах вы! Чаго вы варты?» – з невымоўнай пагарды сказала яна. «Фронт забіў вашу душу. Вы не разумееце нават, што ён не за сябе, што ён за народ, за вас, за гэтых бедных людзей. Ён не дзеля грошай, не дзеля ўлады. Ён чысты, як неба. Каб народ быў вольны. Гэта і ваш народ, пан капітан. Воля патрэбна ўсім, а нам, беларусам, рускім, палякам, больш за ўсіх, бо мы штодня без яе паміраем па кутах». Твар Леановича скрывіўся нейкай жудаснай грымасай. «Пані, я адпраўлю вас не на другі бераг, а з аказіяй у Магілёў, калі пачую яшчэ хоць слова ў гэтым стылі». Аказія – гэта зручны выпадак для якой-небудзь справы. Жанчына паківала галавой. «Які ж вы нізкі чалавек!» Ляснулі за ёю дзверы бакоўкі. Але на вуснах у начальніка кардона зноў з'явілася прыязная і страшнаватая усмешка. «Капітан», – сказаў ён, – «гэта, здаецца, вас прыставілі наглядаць за мною, а не мяне за вамі. Мне здаецца, яны зрабілі дрэнны выбар». Гораў аслупянеў. Ён ніколі не ведаў, ніколькі нават не мог падумаць, што на яго можа ўпасці такое падазрэнне. Ён стаяў, моўчкі хапаючы ротам паветра. Бялявыя хвалістыя валасы прыліплі да спатнелага лба. Глыбокія сінія вочы сталі жаласнымі. Быццам атрымаўшы удар пад грудзі, ён з хвіліну моўчкі хапаў ротам паветра, а потым кінуўся прэч з пакоя. Стоячы за рогам хаты, адчуваючы, як мокры ліст высокай вяргіні часам гладзіць яго па шчацэ, ён у думках пагражаў Леановичу самай жахлівай помстай і ў той самы час ведаў, што нічога ён яму не зробіць, што гэты брыцёр з халоднымі вачыма робіць правільна, затрымліваючы жанчыну да раніцы, што на баку гэтага чалавека права вайны, якой яны абодва служаць. Было 20 хвілін на 3. Ля плота, непадалёк, стаяў Іван, трымаючы нешта за пазухай. Гораў глыбока ўздыхнуў. Нястерпна было вось так, аднаму, стаяць у цемры, і падышоў да яго. Салдат трымаў за пазухай адну руку. На яго цёмным твары блішчалі вочы пад кашлатымі бровамі. «Што гэта ў цябе?» «А галчаняткі, бедныя, познія», – сіпатым голасам сказаў Іван. «Гняздо раскідана. Страшная штука ўраган. Дзе схавацца? На якой зямлі?» Яны памаўчалі.
Іван глядзеў за пазуху. «Ты адкуль, Іван?» – ціха спытаў Гораў. «Маскоўскі. Землякі», – з нечаканай для сябе пяшчотай сказаў Юрый. Зноў запанавала маўчанне. Толькі шапацеў па дзядоўніку дождж. «Галчаняткі вы дурныя, бач, вачыма лыпаюць». І раптам Гораў, амаль нечакана для сябе, сказаў: «Іван, як пераправіцца цераз раку?» Іван з-пад лба глянуў на афіцэра, павагаўся, а потым адказаў: «Яно можна». Тон ягоны быў не зусім упэўнены. «Ты не думай», – заспяшаўся Гораў, – «я сам з табою паеду». «Вядома, загад, барын, іначай нельга», – сурова сказаў Іван. «Можна б і ў начальніка кардона спытаць, але ён, відаць, заснуў». І дадаў: «Мы човен схавалі». «Човен? Як асмеліліся? А загада?» «А адкуль у вас рыба ў юшцы?» – амаль груба спытаў салдат. «Што ж нам, на кашы сядзець, калі самі сабе не паможам?» «Добра, добра», – сказаў Гораў і пасуровеў. «Што ж, Іван, са мной паедзеш?» «Цяжка ўтраіх», – уздыхнуў Іван, – «але паспрабаваць трэба». «Едзем». «Ну-к, што ж?» – Іван памаўчаў. Потым падаў голас камусьці ў цемру. «Сідар, а, Сідар, галчанятак вазьмі». Гора ўжо цёпаў прэч ад яго па глыбокай гразі. Спыніўся пад акном бакоўкі, паскропу шкло пальцам. І амаль адразу ўбачыў за каламутнымі шкельцамі яе твар з пашыранымі вачыма. Гораў прыклаў палец да губ, і яна здагадалася, бязгучна расчыніла акенца. «Збірайцеся», – шэптам сказаў ён, – «і дзьмухніце на свечку. Хай думаюць, што вы спіцё». Бакоўку адразу агарнула цемра. Белы твар наблізіўся да вачэй Горава. «Памажыце мне». Дзве цёплыя рукі абвілі шыю Горава. Падтрымліваючы жанчыну за стан, ён павольна пацягнуў яе на сябе. Акенца было вельмі вузкае. У наступную хвіліну яна стаяла пораж з ім. «Дайце мне руку», – шэптам сказаў ён. «Хадзем». Маленькія цёплыя пальцы усунуліся ў яго далонь. Гораў, спяшаючыся, павёў жанчыну да берага. Спачатку амаль на дыбачках, потым бягом. «Іван, дзе ты?» – шапянуў ён, нахіліўшыся з адхону. «Тут», – прагучаў сіпаты голас. Салдат стаяў на невялічкай утаптанай сцежцы. «Хутчэй», – сказаў ён, і яны ўсе пабеглі берагам да высокіх зараснікаў лазы. Паважаныя дзеці, вось і скончылася другая частка на старонцы 113. Калі ласка, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Дзякуй вам за увагу!